Маршрут нумар 93. Наступны прыпынак. Праезд Куйбышаўскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Аўтобус накіроўваецца да прыпынку вакзал. Праезд Куйбышаўскі. Наступны прыпынак. Кінатэатр Кастрычнік. Наступны прыпынак. Кінатэатр Кастрычнік. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Кінатэатр Кастрычнік. Наступны прыпынак. Трэцяя школа. Наступны прыпынак. Трэцяя школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Трэцяя школа. Наступны прыпынак. Вуліца Барыкіна. Наступны прыпынак. Вуліца Барыкіна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Вуліца Барыкіна. Наступны прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Наступны прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Інстытут Гомельпраект. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Прадпрыемства Станка Гомель. Наступны прыпынак. Вуліца Сялянская. Наступны прыпынак. Вуліца Сялянская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Вуліца Сялянская. Наступны прыпынак. Вуліца Карповіча. Наступны прыпынак. Вуліца Карповіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Вуліца Карповіча. Наступны прыпынак. Вакзал. Наступны прыпынак. Вакзал. Канцавы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Канцавы прыпынак. Вакзал. Выхад да чыгуначнага вакзала.